Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Добрый дзень, сябры. Калі ідзецца пра Еўропу, то мала мы знойдзем падзеяў, аналагічных па важнасці вялікай французскай рэвалюцыі, якая адбылася ў 1789-1794 гадах. Шмат у чым яна стала для палітычнай гісторыі кантынента тым, чым для космаса быў вялікі выбух, анталагічнай падзеяй і кропкай адліку. Але ведаеце, што асабіста мяне прыцягвае ў ёй? Вялікая французская рэвалюцыя, альбо, як яе яшчэ называюць, французская буржуазная рэвалюцыя, стала ў значнай ступені лекалам, па якім у далейшым здзяйсняліся рэвалюцыі і паўтараліся іхнія наступствы. Дзякуючы неспыннай антырэвалюцыйнай, канспіралагічнай прапагандзе дзяржаўных СМІ, у многіх людзей склалася няслушнае ўражанне пра рэвалюцыю як пра плод дзейнасці купкі змоўшчыкаў. Вось яны нешта там муцілі, дзёргалі за нітачкі, накіроўвалі непісьменны статак у патрэбным накірунку і прыйшлі да ўлады. Вось табе і рэвалюцыя. Ёсць лялькі, а ёсць лялькаводы. Гэтае ўяўленне, аднак, глыбока памылковае. Рэвалюцыя тым і адрозніваецца ад палацавага перавароту ці путчу, што, па-першае, з'яўляецца плодам аб'ектыўных эканамічных і палітычных абставінаў, па-другое, гэта працэс, які закранае ўсе без выключэння слаі насельніцтва, абуджае творчасць масаў. І калі ў спакойныя часы народ – аб'ект уздзеяння кіруючага класу, то на час рэвалюцыі народ якраз робіцца суб'ектам, які вельмі часта перастае падпарадкоўвацца тым, хто лічыць сябе ягонымі кіраўнікамі, будь тое пануючы клас ці рэвалюцыянеры. Пасля таго, як у Францыі адбылася рэстаўрацыя і манархія вярнулася на месца, рэакцыйныя гісторыкі ў Францыі і ў расійскай імперыі, асабліва ў расійскай імперыі, прыклалі аграмадныя высілкі, каб паказаць французскую рэвалюцыю вынікам дзейнасці купкі змоўшчыкам фанатыкаў, свар'яцелых філосафаў і масонаў. Аднак давайце ж паглядзім на аб'ектыўныя сацыяльна-эканамічныя абставіны, якія склаліся ў Францыі напярэдадні рэвалюцыі. У гэтым падкасце я буду шырока цытаваць гістарычнае даследаванне Пятра Крапоткіна 1909 года, якое так і называецца «Вялікая французская рэвалюцыя». Вось як ён апісвае сацыяльнае становішча ў Францыі напрыканцы 18 стагоддзя. Цытаваць тут і далей буду на мове арыгінала, расійскай. В каждой провинции толпы в 5, 10, 20 тысяч человек, мужчин, женщин и детей, бродили по большим дорогам. В 1777 году была официально установлена цифра в 1 миллион 100 тысяч нищих. В деревнях голод стал хроническим. Он повторялся через короткие промежутки времени и опустошал целые провинции. Крестьяне массами покидали тогда свои деревни в надежде найти где-нибудь лучшие условия. Бунты начались в 1775-м. Это были голодные бунты. Урожай 74-го был плох, хлеба не хватало. В Дижоне народ завладел домами скупщиков-хлеботорговцев, разгромил их мебель, разломал их мельницы. Тогда-то комендант города, один из тех изящных, утонченных господ, о которых говорят с таким восхищением, произнес в обращении к народу роковые слова, которые потом столько раз повторялись во время революции против дворян. Трава уже выросла, ступайте, ешьте ее. Мало таго, што сяляне, якія складалі ў тагачаснай Францыі да 85% насельніцтва ў аграмаднай масе галадалі, ім папросту не давалі выйсці з гэтага галоднага паўрабскага стану. На шляху выхаду з галешы стаяла ўся моц феадальна-абсалютысцкай машыны і класавага господства. Вось што піша Крапоткин. Большинство французских крестьян давно уже перестали быть крепостными, но они все еще продолжали платить деньгами и своим трудом за свое личное освобождение. Эти повинности были крайне тягостны и разнообразны, но они не были произвольными. Они считались выкупом за право владения землею. На каждой земле лежали свои многочисленные и разнообразные повинности, тщательно занесенные в земельные записи. Кроме того, за помещиком оставалось право суда, и на многих землях он или сам был судьей или назначал судей.
Это издревле удержавшееся право давало ему возможность взимать со своих бывших крепостных всевозможные поборы. Когда какая-нибудь старуха оставляла своей дочери в наследство одно или два ореховых дерева и какие-нибудь старые лохмотья, например, мою черную ватную юбку, мне случалось встречать такие наследства, то благородный и великодушный сеньор или благородная и великодушная дама из замка взимали с этого наследства известный налог. Крестьянин точно так же платил за свадьбу, за крестины, за похороны, платил за всякую совершенную им покупку или продажу. Даже его право продавать свой хлеб или свое вино было ограничено. Он не мог продавать свои жатвы раньше помещика. Уявіце сабе стан селяніна. Ён працуе на зямлі, якая яму фактычна не належыць, адпрацоўвае баршчыну, абкладзены бясконцай колькасцю падаткаў і пры гэтым пазбаўлены будь-якіх палітычных правоў. Гэта не толькі эканамічнае, гэта і каласальнае асабістае прыніжэнне. Згадваецца, што ў некаторых мясцовасцях у абавязкі сялян уваходзіла па начах лупіць палкамі па вадзе ў сажалках, каб кваканне лягушак не замінала панам спаць. І наадварот, самыя багатыя слаі насельніцтва, арыстакратыя і духавенства былі пазбаўленыя ад падаткаў, бо лічылася, што яны як бы служаць каралю, а значыцца і дзяржаве, самім фактам свайго жыцця. Няцяжка ўявіць сабе, ва што пераўтваралася ў такіх умовах дзяржаўная казна. Напярэдадні рэвалюцыі стала вядома, што дзяржаўны доўг Францыі дасягнуў 1 мільярда 646 мільёнаў ліўраў. Гэта 4 гадавыя бюджэты тагачаснага французскага каралеўства, а ў пераводзе на метал 7200 тонн срэбра. Бражэнне, вядома, адбывалася не толькі сярод простага народа. У інтэлектуальных колах паўсюдна разыходзілася філасофія асветніцтва. Прыгадаем, што гэта была эпоха Вальтэра, Дідро, Руссо, якія адстойвалі культ розуму і ведаў, рацыянальнае кіраванне дзеля усеагульнага дабрабыту. Усе яны памерлі за некалькі год да рэвалюцыі, пакінуўшы багатую інтэлектуальную спадчыну. Размовы пра прадстаўнічае кіраванне хадзілі нават на самым версе. Міністр фінансаў Тюрго прапаноўваў увесці выбары для ўсіх уладальнікаў зямлі і абмежаваць каралеўскую ўладу. І нават спрабаваў праводзіць эканамічныя рэформы, жорстка абмежаваўшы дзяржаўныя траты. Аднак усё гэта было, выражаючыся евангельскай мовай, як прыстаўляць лапікі да старой тканіны. У феадалаў не было іншага жадання, як захаваць свае бягучыя прывілеі. А буржуазія, якая ўвайшла ў сілу, ужо хацела ўвесь пірог, а не толькі саступкі ад арыстакратаў. Да караля Людовіка XVI ўсё ж даходзіла разуменне, што трэба нешта змяняць. Але, як і ўсе аўтакраты, ён хацеў штось вось так змяніць, каб нічога не мяняць. Праводзіць перамены такім чынам, каб усё працавала добра, але каб і захаваць кіраванасць. Напрыканцу, на пачатку 1789 года Людовік XVI склікае генеральныя штаты з мэтай, цытата, «устанаўлення сталага і нязменнага парадку ва ўсіх частках кіравання, якія тычацца шчасця падданых і дабрабыту каралеўства, найхутчэйшага па мажлівасці лячэння хвароб дзяржавы і знішчэння усялякіх злоўжыванняў». Гэты орган склікаўся ўпершыню за 270 год. Выбарчае права было дадзена ўсім французам мужчынскага полу, якія дасягнулі 25гадовага ўзросту, мелі пастаяннае месца жыхарства і былі занесеныя ў спісы падаткаплатнікаў. Выбары былі двухступенчатыя, а часам і трохступенчаныя. Гэта значыць, спачатку выбіраліся прадстаўнікі насельніцтва, выбаршчыкі, а потым яны ўжо вызначалі дэпутатаў сходу. І тут выразная аналогія з расійскай імперыяй. Там таксама цар, пабачыўшы, што ягоная ўлада ў небяспецы, паспрабаваў абаперціся на кансенсус народа, даўшы абмежаванае права голасу некаторым групам насельніцтва і ў 1905 годзе склікаў дзяржаўную думу. Вядома, выбары ў генеральныя штаты выклікалі шалёны ўздым нізавой актыўнасці народу, а асабліва нованароджанага класу – буржуазіі. Ужо тады актыўна распаўсюджваліся улёткі, памфлеты, брашуры, у натоўпах выступалі аратары. Шырокія масы людзей як быццам прачнуліся ад сну і пачалі асвойвацца са сваёй новай сілай, мажлівасцю штось вырашаць у маштабах дзяржавы. Вядома, генеральныя штаты, сабраўшыся, не былі раўнаважным прадстаўнічым органам жыхароў Францыі. Дастаткова сказаць, што яны складаліся больш чым напалову з духавенства і арыстакратыі, тады як 85% насельніцтва, сяляне, амаль увогуле не былі прадстаўленыя. З першых жа паседжанняў пачаліся канфлікты. Духавенства і арыстакратыя не лічылі, так бы мовіць, гандляроў
роўнымі сабе і пачалі збірацца на асобныя ад буржуазіі паседжанні, бо ўяўлялі ніжэй за сваю годнасць сядзець з імі за адным сталом. Тут мне хоцькі-не-хоцькі прыгадваюцца турэмныя парадкі. Буржуазію, іншымі словамі, адсадзілі на кружку. І ўжо ў чэрвені, пабачыўшы, што дыскусіі ў генеральных штатах зайшлі яўна не туды і што трэцяе саслоўе набірае сілу, кароль зрабіў спробу распусціць генеральныя штаты. Раніцай 20 чэрвеня дэпутаты ад буржуазіі, прыйшоўшы, пабачылі залу паседжанняў замкнёнай. Толькі ў адрозненні ад імперскай Расіі тут гэтая спроба не атрымалася. Дэпутаты сабраліся ў зале для гульні ў мяч і, калі лейб-гвардыя паспрабавала зайсці ў залю, каб іх разагнаць, частка арыстакратый не пусціла іх у залю. Вайсковец і эканаміст Мірабо, між іншым сам з дваранскай сям'і, на гэтым жа паседжанні прапанаваў абвесціць пра недатыкальнасць дэпутатаў і пра крымінальную адказнасць за парушэнне гэтай недатыкальнасці, што і было зроблена. На другі дзень большасць духавенства, а яшчэ праз дзень 47 дэпутатаў ад дваран, зноўку далучыліся да сходу. А 27 чэрвеня кароль загадаў далучыцца і астатнім дэпутатам ад дваранства і духавенства. Так генеральныя штаты пераўтварыліся ў нацыянальны сход, які пасля стаў устаноўчым нацыянальным сходам. Назва гэтага прадстаўнічага органу некалькі разоў змянялася, але ён заставаўся адным з галоўных органаў рэвалюцыі да самага яе канца. З гэтага моманту і да завяршэння рэвалюцыі адбываецца няспынная барацьба за ўладу розных груп рэвалюцыянераў і рэакцыянераў, якія выражалі інтарэсы розных слаёў насельніцтва. Да самага пакарання смерцю ў 1793 годзе кароль Людовік XVI і ягоная жонка Марыя Антуанетта спадзяваліся з дапамогай верных сабе войскаў, грошаў арыстакратыі і, галоўнае, замежнай інтэрвенцыі вярнуцца да ўлады, пассякаць головы рэвалюцыянераў і зрабіць усё, як было. Гэтай мары не было наканавана здзейсніцца. Будзем памятаць, што ані кароль, ані ягонае атачэнне не былі невіннымі авечкамі, якіх падступна забіла злобная чэрнь. Яны без ваганняў самі аддавалі загады на забойствы і выклікалі іншаземныя войскі, каб расстрэльваць сваіх жа парыжскіх гандляроў, пралетараў і рамеснікаў. Да прыкладу, пры штурме каралеўскага дварца ў Тюільры наёмнікамі-швейцарцамі было забіта да 600 гараджан. У далейшым, каб не блытацца з тэрмінамі, запомнім, што радыкальных рэвалюцыйных дэмакратаў у тыя часы празвалі якабінцамі. Адносна памяркоўных рэвалюцыянераў, пераважна багатых уласнікаў, жырандзістамі. Фільянамі называлі прыхільнікаў монархіі. Якабінцаў у парламенце, нацыянальным сходзе, звалі мантаньярамі, бо яны сядзелі на самым версе. Санкюлотамі, людзьмі без кюлотаў, іншымі словамі галадранцамі, называлі парыжскую беднату, якая няспынна выходзіла на вуліцы пратэставаць і выстаўляць патрабаванні арыстакратыі і буйной буржуазіі. Рэч у тым, што сан-кюлот літаральна перакладаецца як без кюлотаў. Кюлотамі зваліся кароткія вузкія штаны да каленаў, якія ў 18 стагоддзі насілі прадстаўнікі эліты. Можете пабачыць іх на тагачасных карцінах. Насілі іх з шоўкавымі панчохамі і чаравікамі з пражкамі. У простага народу, рабочых, рамеснікаў, дробных лавачнікаў, вядома, грошаў на такі лакжэрі стайл не было. І замест кюлотаў яны насілі звычайныя доўгія нагавіцы, брукі, за што багацеі і празвалі іх галадранцамі. Але хутка рэвалюцыянеры парыжане з народа і самі сталі так сябе называць. Абразлівая мінушка сан-кюлот пераўтварылася ў ганаровую саманазву. І ў гісторыі такое адбудзецца потым яшчэ не аднойчы. А ўвогуле ж не забываемся, што нават тэрміны левыя і правыя таксама пайшлі з нацыянальнага сходу, дзе прыхільнікі радыкальных пераўтварэнняў, пераважна якабінцы, сядзелі злева, а памяркоўныя з рэакцыянерамі справа. Афіцыйны ж пачатак рэвалюцыі адлічваецца ад штурму Бастыліі 14 ліпеня 1789 году. Сёння гэта афіцыйнае нацыянальнае свята Францыі. Нагодай для штурму Бастыліі стала адстаўка каралём Жана Некера, папулярнага ў народзе міністра фінансаў. Журналіст Каміль Демулен, калі народ аб гэтым даведаўся, заклікаў парыжан да паўстання. Як тут не паразважаць над ролю асобы ў гісторыі? Каміль Демулен, выйдя из одного из полирояльских кафе со шпагой в одной руке и пистолетом в другой, взобрался на стул и обратился к толпе с призывом к оружию.
Отломив ветку от дерева, он, как известно, сделал себе из зеленого листа кокарду, которая должна была служить знаком объединения. И его крик «Нельзя терять ни минуты времени! К оружию!» разнесся по всем предместьям. Народ захапіў каля 30 тысяч мушкетаў, але да іх не было пораху. Менавіта па порах яны і пайшлі ў Бастылію. Далей падзеі развіваліся імкліва. 26 жніўня 1789 года нацыянальным сходам быў прыняты гістарычны дакумент – Дэкларацыя правоў чалавека і грамадзяніна, на якой потым грунтаваліся шматлікія канстытуцыі народаў свету, у тым ліку і беларуская. У кастрычніку таго ж года адбыўся знакаміты паход жанчын на Версаль, калі з-за нястачы хлебу больш за 7 тысяч парыжанак атачылі палац караля, вымусілі яго падпісаць выдадзеную надоечу дэкларацыю правоў чалавека і грамадзяніна і фактычна ўзялі яго пад грамадзянскую варту, прымусіўшы пераехаць з прыгарада ў Парыж, у палац Тюільры. Ён пражыў там пад кантролем народа 1,5 гады, пасля чаго ў яго заспеў план ураган уцякчы на ўсход у Аўстрыю. І адтуль на чале верных яму частак і іншаземных войскаў прайсціся маршам па краіне, вынішчыць рэвалюцыянераў і аднавіць у двукосе богам дадзеную ўладу. З гэтым намерам звязана адна з самых драматычных сторонак у гісторыі рэвалюцыі. Можа, у Людовіка XVI так бы ўсё і атрымалася, калі б не надрукаваныя на кожнай купюры ягоныя партрэты, дзякуючы якім яго і пазналі падчас бегства. Вось як апісвае гэты эпізод Крапоткин. Почтосодержатель Друэ узнает короля в одной деревне на пути к границе, но королевская карета уже мчится дальше. Тогда Друэ и его приятель Гильем верхом пускаются во весь дух за ней. Они знают, что по лесам вдоль дороги рыщут гусары, которые выехали встретить королевский экипаж в Пон-де-Сомбель, но, не дождавшись его и испугавшись враждебного отношения народа, скрылись в лесу. Друэ и Гильому удается, однако, пробираясь по известным им тропинкам, избегнуть гусарских патрулей, но карету короля они догонят уже только в городе Варене, где она задержалась вследствие непредвиденного обстоятельства. Тогда Друэ, пользуясь остановкой кареты, заезжает окольной улицей вперед и едва успевает забежать к одному приятелю, кабачику. «Хороший ты патриот!» «Еще бы! Так бежим задержать короля!» Прежде всего они, не поднимая шума, заграждают путь тяжелой королевской карете, поставив поперек дороги случайно оказавшуюся там телегу с мебелью. Затем, в сопровождении 4 или 5 граждан, вооруженных ружьями, они задерживают беглецов. Друэ и его товарищи заставили тогда путешественников, несмотря на их протесты, выйти из экипажа, и, в ожидании, пока чиновники муниципалитета соберутся для проверки паспорта, короля и его семью ввели в комнату при бакалейной лавке некого Соса. Там короля уже окончательно признал один живший в Варенье бывший судья, и королю пришлось отказаться от своей роли лакея при госпоже Корф. С паспортом госпожи Корф, добытым через русского посла, ехала королева Мария Антуанетта. Со свойственной ему изворотливостью Людовик XVI начал тогда же ссылаться в оправдании своего бегства на то, что его семье грозила в Париже опасность со стороны герцога Орлеанского. Но народ не поддался обману. В Варенье забили в набат, и звуки колоколов разнеслись среди ночи по окрестным деревням. На их призыв стали сбегаться отовсюду крестьяне, вооруженные вилами и дубинами. Они и сторожили короля в ожидании рассвета. Згадзіцеся, лепшай ілюстрацыі да тэмы дэсакралізацыя ўлады і прыдумаць цяжка. Калі я казаў пра рэвалюцыйныя шаблоны, то адзін з галоўных, які задала Францыя, гэта тое, што рэвалюцыі робяцца найперш у сталіцах. Вы маглі заўважыць, што менавіта ў сталіцы Францыі і яе ваколіцах адбываліся ключавыя гістарычныя падзеі. У Парыжы тады жыло столькі людзей, колькі сёння ў Гомелі, блізу 600 тысяч. І нават вайна, якая ішла падчас рэвалюцыі на межах Францыі, найболей адгукнулася ў Парыжы. І таксама ж ён, Парыж, быў месцам найбольшага рэвалюцыйнага энтузіязму народу. Для сотень тысяч людзей рэвалюцыя стала мажлівасцю упершыню адчуць сябе людзьмі, узяць жыцці ў свае рукі. І гэта прыводзіла часам да праяваў каласальнай высакароднасці. Пасля бунтаў у вёсках і парушэння забеспячэння Парыжу, спекуляцый, недаеданне стала няспынным спадарожнікам гараджан. І вось які эпізод апісвае Крапоткін.
Много трогательной самоотверженности проявлялось во время этого голода. Так, например, парижские секции Монмартр и Вооруженного человека постановили гражданский 6-недельный пост. Я нашел в Национальной библиотеке постановление секции обсерваторий от 1 февраля 1792 года, которым зажиточные граждане секций взаимно обязывались друг перед другом, цитата, «не употреблять ни сахара, ни кофе, пока цены на них не упадут настолько, чтобы позволить их братьям из более бедного класса тоже доставлять себе это удовольствие». У красавіку 1792 года Францыя абвесціла вайну Аўстрыі. Мэты гэтага былі ў розных палітычных колаў самыя розныя. Буржуазія хацела аб'яднаць нацыю і экспартаваць рэвалюцыю. Кароль спадзяваўся на паразу Францыі і хуткі ўваход аўстрыйскіх войскаў. Пасля шэрагу паразаў і здрады з боку некаторых вышэйшых афіцэраў Францыі, камандуючы аб'яднанай аўстра-прускай арміяй герцаг Брауншвейгскі выдаў маніфест да жыхароў Парыжа. У ім сцвярджалася, што калі палац Цюйлеры будзе захоплены, або калі каралю Людовіку XVI і яго сям'і будзе прынесеная хоць найменшая шкода, прускія і аўстрыйскія войскі, цытата, «падвергнуць Парыж ваеннай расправе і поўнаму знішчэнню». Гэта выклікала сапраўдны шал парыжан. На караля ўжо глядзелі наўпрост, як на здрадніка. Грамадства было ўпэўненае, што ён перадае ваенныя планы французскага камандавання Аўстрыі. Прасцей кажучы, народ раскусіў ягоную задуму. Слово Кропоткину. Принцы и королева сговаривались между собой, чтобы распустить собрание, раздавить в случае восстания Париж, арестовать и убить не только главных зачинщиков и герцога Орлеанского, но также и таких членов собрания, как Мирабо, Мунье, Лалли Толандаля, стремившихся превратить Людовика XVI в конституционного монарха. 12 депутатов должны были быть принесены в жертву, рассказывал впоследствии Лафайет. Для осуществления этого плана были вызваны барон де Бретейль и маршал де Брольи, и оба были готовы действовать. «Если нужно сжечь Париж, — говорил де Бретейль, — сожжем Париж». Вагню дадавала і тое, што кароль блакаваў важнейшыя дэкрэты нацыянальнага сходу. 10 жніўня ў Парыжы адбылося паўстанне. Нягледзячы на аграмадныя ахвяры, аб якіх я казаў вышэй, да 600 чалавек, народ захапіў палац Цюйлеры, манархія была скасаваная і ў Францыі была абвешчаная рэспубліка. Праз 5 месяцаў Людовік XVI быў пакараны на гільяціне за здраду дзяржаве разам са сваёй жонкай. Бадай самым драматычным у рэвалюцыі быў наступны 1793 год. У студзені гэтага года пакаралі смерцю караля. 31 траўня адбылося паўстанне парыжан супраць так званай камісіі 12. Гэта контррэвалюцыйны орган, які арыштаваў некалькіх уплывовых членаў парыжскай камуны, так называлася муніцыпальнае самакіраванне сталіцы. І у адказ на гэтую спробу парыжская бедната падняла паўстанне, бо бачыла ў дзеяннях жырандзістаў прамую спробу вярнуць стары парадак. 31 траўня 29 дэпутатаў жырандыстаў і 2 міністры былі выключаныя з парламента і змешчаныя пад хатні арышт. Некаторыя з іх былі гільяцінаваныя, а іншыя ўцяклі ў правінцыі, дзе спрабавалі падняць мяцеж. У тым жа 93 годзе пачаўся найбуйнейшы контррэвалюцыйны путч – вандейскае паўстанне. Сяляне, якія ад пачатку віталі рэвалюцыю і нават падрыхтавалі яе сваімі бунтамі і спаленнем замкаў феадалаў, ужо ў сярэдзіне 93-го апынуліся ў апазіцыі да рэвалюцыйнага руху. І вось чаму. У лютым 93-го канвент абвесціў прызыў 300 000 чалавек у армію для вайны з замежнікамі. Селянін, вядома, не гарыць жаданнем ваяваць за мяжой і пакідаць сваю гаспадарку. Другі аспект – дэхрысціянізацыя і барацьба з царквой. З першых месяцаў рэвалюцыянеры павялі жорсткую вайну з каталіцкай царквой, адцёршы яе ад палітычнай улады і пачаўшы распродаж царкоўных земляў і маёнткаў. Сялянская маса была вельмі рэлігійнай і, нягледзячы на відавочныя злоўжыванні царквы і яе паказную раскошу, успрыняла пераслед асобных святароў і зачыненне касцёлаў як асабістую абразу. А таксама буржуазны канвент страшэнна марудзіў з поўнай адменай феадальных абавязкаў і раздзелам зямлі арыстакратаў. Гэтыя рашэнні прымаліся паступова, палавінчата і пад вялізным ціскам знізу. А самае галоўнае,
землі збеглых арыстакратаў-здраднікаў скупаліся ў асноўным багатай гарадской буржуазіяй. Сялянскай жа масе, якой не было за што купіць новую зямлю, не даставалася нічога. Яны адчувалі сябе падманутымі. Гэтыя пачуцці сялянаў былі ўмела скарыстаныя рэалістамі і замежнымі інтэрвентамі, а кой-дзе і падтрыманыя жырандзістамі, незадаволенымі ростам уплыву якабінцаў. Увесь 93 год на поўдні Францыі віравала сялянская вайна. Паўстанне было задушанае рэвалюцыянерамі з крайняй жорсткасцю. Як бачыце, трывала барацьба за ўладу, дзе памяркоўная частка рэвалюцыянераў, жырандзісты, не саромілася аб'ядноўвацца з галоўным ворагам, феадаламі-раялістамі, для таго, каб спыніць радыкалаў. Але на фоне каласальных эканамічных цяжкасцяў з аднаго боку і імклівага ўзбагачэння спекулянтаў з іншага, да ўлады ўсё ж прыйшла радыкальная частка рэвалюцыянераў, якабінцы на чале з Максіміліянам Рабесп'ерам. Іхняй праграмай было увядзенне усеагульнага максімума, заканадаўчае абмежаванне коштаў на тавары першай неабходнасці, гэта хлеб, мука, алей, устанаўленне верхняй мяжы заробку, увядзенне смяротнага пакарання за схоўванне збожжа і спекуляцыю, ліквідацыя феадальных абавязкаў і скасаванне ўсіх сялянскіх павіннасцяў. І, канешне, тое, чаго сяляне прагнулі найболей – пераразмеркаванне зямлі. Продаж канфіскаваных земляў дваран-эмігрантаў невялікімі участкамі за растэрміноўкай у аплаце на 10 гадоў, каб зрабіць іх даступнымі для бедных сялян. Паўстанне ў Парыжы 31 траўня скончылася прыходам да ўлады якабінцаў. Нягледзячы на мноства добрых абяцанняў, гэта, акрамя вышэй пералічана, і ўвядзенне ўсеагульнага выбарчага права, і права на адукацыю і працу, многія з іх, якабінцы, так і не здолелі выканаць. Часткова з-за моцнага супраціву контррэвалюцыі і няспыннай вайны, а часткова з-за таго, што галоўную стаўку зрабілі на тэрор. Прыняўшы самую дэмакратычную канстытуцыю 1793 года, якая гарантавала і скасаванне маёмаснага цэнзу, і нават права на паўстанне супраць прыгнёту, яны часткова прыпынілі яе дзеянне. Гвалтоўная замарозка коштаў забіла гандаль і прывяла да таго, што сяляне перасталі везці збожжа ў гарады, а гандляры, нягледзячы на страх смяротнай кары, хавалі свае тавары. Расквітнеў чорны рынок. Увядзенне максімуму заробку закранула і рабочых санкюлотаў, і якабінцы хутка страцілі іхнюю падтрымку. Падчас рэвалюцыі па ўсёй Францыі паўсталі органы народнага самакіравання, секцыі і камуны. Самай моцнай была парыжская камуна, сапраўдная народная рада. Якабінцы, якія верылі ў сілу дзяржаўнага прымусу і не верылі ў самаарганізацыю, стварылі надзвычайны орган – камітэт грамадскага ратавання і пачалі планамерную зачыстку ўсіх іншых цэнтраў сілы. Гэта таксама не дадало ім папулярнасці. Але галоўнае, вядома, гэта тэрор. Яны уключылі яго ў сваю праграму як афіцыйны сродак абароны рэвалюцыі. 17 верасня 93 года быў прыняты знакаміты закон аб падазроных, які даваў камітэту каласальныя паўнамоцтвы ў пераследаванні не толькі тых, хто штосьці здзейсніў у контррэвалюцыі, але нават тых, на каго ёсць падазрэнні ў тым, што ён можа здзейсніць нешта супраць рэспублікі. Фармулёўкі, канешне, уражваюць. Арышту падлягалі, цытата, «Тыя, хто сваімі паводзінамі, сваімі сувязямі, сваімі парамовамі ці творамі выявілі сябе прыхільнікамі тыраніі альбо феадалізму і ворагамі свабоды. Тыя, хто не зможа завесці сродкаў свайго існавання і выканання сваіх грамадскіх абавязкаў. Тыя, каму было адмоўлена ў выдачы пасведчанняў пра грамадскую надзейнасць». Такія пасведчанні выдаваліся мясцовымі рэвалюцыйнымі камітэтамі. Калі ў камітэце сядзеў твой асабісты вораг ці зайздроснік, ён, вядома, мог адмовіць у паперы, што імгненна рабіла цябе па-за законам. Агульная колькасць ахвяраў якабінскага тэрору ацэньваецца з улікам падаўлення вандэйскага паўстання ад 220 да 350 тысяч чалавек. Праз гільяціну і расстрэлы афіцыйна пакараныя смерцю каля 16,5 тысяч. Прытым 85 з іх належалі да трэцяга саслоўя, а не да арыстакратыі. Трэба дадаць, што разам з апазіцыяй справа, жырандзістамі і фільянамі, якабінцы старанна вычышчалі і апазіцыю злева, так званых шалёных і абертыстаў, якія прапаноўвалі неадкладнае ўвядзенне роўнасці,
усеагульную камуну і пераход усёй уласнасці да працоўных. Усе гэтыя протаанархісты таксама адправіліся на гільяціну. Вакханалія гвалту у сукупнасці з эканамічнымі праблемамі не магла не прывесці аграмадныя масы людзей да расчаравання ў рэвалюцыі. Голад, вайна, тэрор цягнуліся ўжо 5 год. І ўсё большая колькасць людзей была гатовая падтрымаць любыя сілы, якія прынесуць стабільнасць і сталы заробак. У ліпені 1794 Максіміліян Рабесп'ер выступіў у канвенце з прамовай, дзе заявіў пра існаванне змовы супраць рэспублікі і анансаваў новыя арышты і пакаранні, пры гэтым адмовіўшыся назваць імёны здраднікаў. Гэта ўсіх перапужала, бо кожны пабачыў сябе патэнцыйнай ахвярай, зразумеўшы, што наступным на гільяціну можа пайсці ён. За ноч перапалоханыя дэпутаты ўсіх фракцый, ад умераных да недарэзаных радыкалаў, аб'ядналіся і на наступны дзень загналі Рабесп'ера з трыбуны, прагаласавалі за ягоны арышт, а таксама арышт іншых лідараў якабінцаў. Стомленыя тэрорам і расчараваныя ў рэвалюцыі санкюлоты ўжо не выйшлі масава на абарону сваіх былых правадыроў. Без суду і следства Максіміліян Рабесп'ер, Сен-Жуст і яшчэ 20 іх паплечнікаў былі адпраўленыя на гільяціну на плошчы рэвалюцыі. У наступныя дні былі пакараны смерцю яшчэ каля 80 іх бліжэйшых прыхільнікаў. Так адбыўся тэрмідарыянскі пераварот. Чаму тэрмідарыянскі? Па новым рэвалюцыйным календары якабінцаў былі пераназваныя месяцы, і месяц, калі адбылося задушэнне якабінцаў, зваўся тэрмідорам. Канвент патрапіў пад уладу памяркоўнай буржуазіі, якая назвала сябе дырэкторыяй. Частка даследчыкаў на гэтым перавароце ставіць афіцыйную кропку ў гісторыі французскай рэвалюцыі. Хаця і пасля яго былі мяцяжы як санкюлотаў, гэтак і раялістаў. Яны былі падаўленыя. А яшчэ праз 5 год уладу узурпаваў малады карсіканскі афіцэр Напалеон Банапарт. І іншая частка гісторыкаў гавора, што рэвалюцыя скончылася тут. Сапраўды, пераварот Напалеона адкрыў ужо зусім іншыя прычынна-следчыя дзверы. Пачаліся напалеонаўскія войны, якія ў сваю чаргу скончыліся толькі ў 1815 годзе рэстаўрацыяй монархіі і уваходам войскаў саюзнікаў у Парыж. Так, узяцце Бастыліі раз'юшчанымі рамантыкамі і гарадской беднатой у 89 годзе прывяло да 26 год вялікіх патрасенняў, войнаў, шалёнай барацьбы, надзеяў, энтузіазму, крыві, самаахвяравання і гвалту. А цяпер перайдзем непасрэдна да урокаў, якія мы маглі б узяць ад рэвалюцыйнай Францыі. Першае, што мне кідаецца на вочы, гэта працягласць рэвалюцыі. Мы прывыклі думаць, што рэвалюцыя гэта нешта хуткае. Прыйшоў натоўп, папратэставаў, скінуў прэзідэнта, вось табе і рэвалюцыя. Але Францыя нам добра паказвае, чым больш укаранёныя грамадска-палітычныя інстытуты, тым больш часу і гвалту патрэбна, каб іх выкарчаваць. Французская рэвалюцыя выкарчоўвала феадалізм, які меў у Францыі больш чым 1000гадовыя карані, адрываў з мясам каталіцкую царкву ад дзяржапарата, з якім яна паспела зрасціся за больш чым 1300 гадоў панавання. Мы бачым, што рэвалюцыйны працэс развіваўся хвалямі, ішоў нераўнамерна. Бастылію ўзялі ў 1789, але рэспубліку аб'явілі толькі ў 92, праз 3 гады. Гэты час спатрэбіўся для таго, каб з аднаго боку абудзіць свядомасць мас, з іншага боку, каб кожны грамадскі клас і саслоўя магло арганізавацца, вызначыцца са сваімі інтарэсамі і высунуць сваіх лідараў. Вядома, што зараз у інфармацыйную эпоху ўсе грамадскія працэсы ў асноўным ідуць хутчэй. Але ўсё ж, калі мы, беларусы, ізноў падымемся змяняць нашу краіну, неважна, рэвалюцыйным ці эвалюцыйным шляхам, давайце не забывацца, што французы, каб разбіць феадальны парадак, пераразмеркаваць маёмасць і заваяваць базавыя правы, змагаліся і лілі кроў 5 год. А ў нас некаторыя хочуць усё і адразу. Гэта, вядома, абсурд. Другая выснова. Для рэвалюцыі патрэбны пэўны інтэлектуальны фон. Як сказал Кропоткин, нужно было, чтобы революционное действие, исходящее из народа, совпало с движением революционной мысли, шедшим обыкновенно до тех пор от образованных классов. Для гэтага абсалютна неабходна перацягнуць на свой бок, прапітаць новымі прагрэсіўнымі ідэямі адукаваны клас.
інтэлектуалаў. Бо абражэнне розумаў пачынаецца менавіта з іх, людзей інтэлектуальнай працы. Тады гэта былі пісьменнікі, навукоўцы і больш блізкія да народу, адвакаты, лекары і журналісты. Інтэлектуальная глеба для пераменаў ужо была падрыхтаваная. Зараз, праўда, мы жывём у эпоху значнага абясцэньвання экспертных ведаў і навуковага аўтарытэту, калі многія, паразмаўляўшы з чатам GPT, схільныя выходзіць у публічную прастору і з апломбам разважаць на любыя тэмы. Аднак слова навукі па-ранейшаму нешта важыць, і інтэлектуальныя аўтарытэты яшчэ трымаюць пазіцыі. Важна, каб была крытычная маса разумных і адукаваных людзей, здольных выразна і ўпэўнена несці людзям нашыя ідэі. Гістарычны фон. На момант пачатку французскай рэвалюцыі ўжо адбыліся рэвалюцыі ў Нідерландах і Англіі, якія хоць і не былі такімі радыкальнымі, але ўсё роўна былі значным крокам наперад у пашырэнні правоў і свабодаў чалавека. Акрамя таго, літаральна за 6 год да падзення Бастыліі завяршылася поспехам вайна за незалежнасць у Амерыцы, якая таксама была выразнай перамогай капіталізма і ідэй асабістай свабоды. Усё гэта падрыхтавала пэўную інтэлектуальную атмасферу і настрой у розумах адукаваных класаў насельніцтва. Было зразумела, што ідзе нейкая гістарычная хваля, і супраціўляцца ёй бессэнсоўна. Яшчэ вельмі важна для развіцця рэвалюцыйнага працэсу наяўнасць дваяўладдзя. Проста стыхія, натоўп не могуць скінуць дзяржаўную ўладу і пагатоў не могуць яе замяніць сабою. Патрэбная альтэрнатыўная арганізацыя, альтэрнатыўная ўлада. Паглядзіце на Расію пасля лютаўскай рэвалюцыі 17-го года. Там разам існавалі часовы ўрад меншавікоў і эсэраў і саветы, якія кантраляваліся бальшавікамі. У рэвалюцыйнай Францыі з першых дзён узніклі секцыі, органы народнага самакіравання, якія ў абсалютнай большасці былі прыхільныя рэвалюцыі і ненавідзелі манархію. Калі памятаеце, у нас у Беларусі ў 2020 годзе была спроба стварыць аналагічны орган – каардынацыйную раду. Але па цэлым шэрагу прычын гэта не атрымалася. А калі б атрымалася, калі б яна магла паказаць сябе як цэнтр сілы, рэвалюцыя магла б пайсці зусім іншым шляхам. А так, не было выразнага палітычнага цэнтру прыцягнення нашых сілаў. І хоць большасць беларусаў была тады абсалютна дакладна на нашым баку, мы не змаглі скарыстаць гэтую перавагу. Любая рэвалюцыя – гэта пытанне аб маёмасці. І французская не выключэнне. Царква патрапіла пад удар рэвалюцыянераў. Арыстакраты, якія валодалі аграмаднымі плошчамі зямлі і здавалі яе ў арэнду сялянам на кабальных умовах, часткова саступілі іх дзяржаве самі, часткова пазбавіліся іх. Ад пачатку пачаўся дзярбан гэтых багаццяў буйной буржуазіяй і спекулянтамі. То бок тымі, у каго ўжо былі грошы. Спатрэбілася некалькі год барацьбы, бойкі, паўстанні, каб зямля была хаця б збольшага раздадзеная звычайным сялянам, каб яны маглі апрацоўваць яе і не галадаць. І вось што важна. Пасля рэстаўрацыі манархіі была адмененая канстытуцыя, большасць правоў і свабодаў згорнутыя. Аднак адкаціць назад менавіта гэтае дасягненне ужо не атрымалася. Французскія сяляне так і засталіся гаспадарамі сваіх кавалкаў зямлі, адваяваных яшчэ тады рэвалюцыйным кровапраліццям. Гэта паказвае нам, што любыя прагрэсіўныя перамены абавязкова мусяць таксама пераразмяркоўваць маёмасць прагрэсіўным чынам. Гэта служыць дадатковай страхоўкай, гарантыяй, якая не дазволіць альбо значна абцяжарыць рэакцыі, адкаціць перамены назад. У выпадку з Беларусю гэта значыць, што нам для пачатку трэба забраць аграмадную частку маёмасці з рук сям'і Александра Лукашэнкі і расійскіх кампаній і пераразмеркаваць сярод беларусаў праз інструменты прыватызацыі. Пры гэтым трэба сачыць, каб не адбылося масавай канцэнтрацыі багацця ў руках адзінак, як гэта адбылося падчас прыватызацыі ў Расіі і ў краіне. Калі перад табой разгортваецца гэтая драматычная аповесць рэвалюцыйнай Францыі, ты хоцькі-няхоцькі заўважаеш і іншыя знаёмыя мазкі на гэтай карціне. Гэта і паводзіны Людовіка XVI, які хацеў штось так змяніць, каб нічога не мяняць. Разумеючы, што перамены патрэбныя, ён думаў, што можа здзейсніць іх, але пры гэтым захаваць сваю ўладу. Гэта чыста паводзіны Лукашэнкі ў 20-м годзе, з той толькі розніцай, што ў Лукашэнкі атрымалася. Яшчэ адно жорсткае падабенства – узурпатар улады без ваганняў
клікае на дапамогу замежныя ўзброеныя сілы, каб яны білі і забівалі жыхароў ягонай краіны, што выйшлі з-пад кантролю. Любы патрыятызм, сумленне, мараль у дыктатара знікаюць, калі з'яўляецца пагроза ягонай уладзе. У Беларусі, як і ў Францыі, адбыўся масавы пад'ём усіх групаў насельніцтва. Рэвалюцыя закранула ўсіх, акрамя тых, хто ўжо вельмі хацеў быць незакранутым. У Францыі падчас развіцця рэвалюцыйнага працэсу адбыўся раскол рэвалюцыянераў на памяркоўных і радыкальных. І памяркоўныя, калі палічылі, што рэвалюцыя зашла занадта далёка, не гнушаліся аб'ядноўвацца з раялістамі, прыхільнікамі караля, каб забіваць радыкальных рэвалюцыянераў, з якімі яшчэ учора стаялі ў адных шэрагах. У Беларусі ў 20-м таксама абазначыўся гэты працэс. Узгадайце раз'юшаныя спрэчкі «толькі мірны пратэст» versus радыкальны пратэст з узаемным абвінавачаннем у правакатарстве. У нас, праўда, гэты працэс размежавання не зайшоў так далёка, бо свайго Людовіка XVI мы не скінулі. У агульным жа, сябры, чытаючы рэвалюцыйныя драмы тых часоў, разумееш, што зараз мы жывем яшчэ ў досыць траваядны час. Нам падаецца, што наўкол все так жорстка, сувора, у Беларусі пануе гвалт і хлусня. Аднак спяшаюся вас заверыць. Тое, што мы перажываем з 20-го года, бледнае падабенства тых пакутаў, якія былі наканаваныя вальнадумцам і сумленным людзям 250 год таму. І гэта ўсяляе немалы аптымізм. Як бы зло не супраціўлялася, прагрэс чалавецтва ідзе наперад. 250 год таму лепшыя прадстаўнікі французскага народу змагаліся, спадзяваліся і паміралі, каб на іхніх целах быў закладзены падмурак лепшага жыцця для ўсіх, каб мы маглі навучыцца з іхніх памылак і захапіцца іхняй мужнасцю, каб мы верылі, што аніводная ахвяра ў імя свабоды не бывае дарэмнай, і мы захапляемся, і мы верым. Дзякуй вам, што даслухалі да канца. Калі ласка, падпішыцеся на мой канал, і вас чакае наперадзе яшчэ многа цікавага. З вамі быў Мікола Дзідок. Усім добра і крытычнага мыслення.